Вёска Грановка Рэчыцкага району, дзе месціцца аграсядзіба Конскі востраў, прымала днямі гасцей, аб'яднаных агульнай любоўю да ровараў. Трэці міжнародны роварны фестываль паміж Сожам і Дняпром сабраў актывістаў, якія ў сваіх гарадах і краінах імкнуцца ўвесці і ўзбагаціць роварны рух, прыкладам слынных у гэтым кантэксце Берліна ці Амстэрдама. Ці атрымаецца гэта ў беларусаў? Паралельна са святам на выходных у самой аграсядзібе Менскае роварнае таварыства вучыла на адмысловым летніку лагеры ахвочых роварнаму актывізму. Усё магчыма, бо чыноўнікі гэта людзі, з людзьмі можна размаўляць заўсёды. Усё магчыма, можа няма тых механізмаў, якія ёсць у іншых краінах, напрыклад, у іншых гарадах, але людзі ўсё ж адно ёсць. Каб падзяліцца досведам і ідэямі, а таксама проста для добрага настрою, удзельнікі роварнага фэсту ладзілі майстар-класы фігурнага кіравання, рэлакс ад праекту «Ледзі на веласіпедзе», ёгу і танцы свету, паказы фільмаў, пленэры, тэматычныя экскурсіі, выслухалі і абмеркавалі лекцыю ад асацыяцыі раварыстаў Киева. Дадаў адреналіну і эмоцыю семейны квест от проекту «Велосемья». Мы с детьми помогали племени двухколесных братьев отыскать похищенные сокровища, которые похитило враждебное племя ржавых цепей. Фестываль паміж Сожам і Дняпром скончыўся 12 жніўня гранд-марафонам пад адкрытым небам і паказаў, што хоць праблемаў і нямала, але ахвочых іх вырашаць усё ж такі ў краіне значна болей. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.